благовестить, упомнить, что Иисусе, угостили бедными, поселился, ты для всех зорко взяла, Христос родился, я возвещала. И анёл свидетельствует, и слава вышли Христу. Святая, урачыстая ноч спусцілася на зямлю, несучы з сабой вялікую радасць людзям. Менавіта ў гэту ноч у Дзевы Марыі павінна была нарадзіцца боскае дзіця. Але здарылася так, што Марыя і яе муж Іосіф былі ў дарозе. Пераначаваць яны вырашылі ў невялікай печоры на ўскрайку горада Віфлеем. Тут і адбылася вялікая таямніца. Нарадзілася дзіця боскае, Ісус Христос. Мария, великое счастье пришло до нас. Так, великое счастье пришло до нас. Тихая ночь, святая ночь. Спит все, спит давно. Спи, сыночек мой. Спи, сыночек мой, тихая ночь, святая ночь. Бог пришел до нас, людей. Поразмялось, когда из небес. Народился наш Спаситель Христос. Я избавление принес, я избавление принес. Стаяла зіма, дуў вецер. Холодна было немаўляцю ў вярцепе на схіле пагорка. Яго грэла дыханне вала. Хатнія звяры стаялі ў печоры, над яслямі цёплая спуга плыла. А побач у акенцы вартоўні мігцела зорка па шляху ў Віфлеем. Яна полымнела, як сок у боку, ад неба і Бога, як поблеск попала, як хутор в огню, як пожар на земле. Нарастающее зарево дело над ёй, и значило нечто, и три вещуны спешались на клич недбалых огнёв. А вешчуны гэтыя былі мудрецы з усходу. І вось, калі вешчуны ўбачылі новую зорку на небе, яны адразу зразумелі, што нарэшце адбылося доўгачаканае. Яны сабраліся ў вялікі караван, узялі з сабой шмат падарункаў і адправіліся ў Віфлеем. За імі вязлі на вярблюдах дары, і вослікі ў збруі адзін за адным крокамі спускаліся з гары, і дзіўным бачаннем будучай пары уставала ўдалечыны ўсё, якое прыйшло пасля, усе думкі стагоддзяў, усе мары, усе светы, Усё будучае галереяў і музеяў, усе свойства фей, усе справы чарадзеяў, усе ёлкі на свеце, усе сны дзятвы, усё трапятанне зацепленых свечак, усе ланцугі, уся пышнасць каляровай мішуры, усе яблыкі, усе залатыя шары. Была ноч, увесь горад пагрузіўся ў глыбокі сон. Не спалі толькі пастухі. Яны недалёка ад Віфлеема паслі статкі авечак. Раптоўна убачылі пастухі высока ў небе свет. Что это за незвычайно яркий свет? Погляди, кто в этом спускается до нас с небес? Спускается до нас с небес анёлы небесные. Не бойтесь, радостную вестку несем мы людям. Идите до Вифлеема, там у печоры вы найдете немовля, який сын Божий. Падышлі яны да печоры і ваўшлі, і спыніліся, уражаныя незвычайным цудам. Но спи, убийца хотел бы ясно из дуба, как месть про него рубей зла. Ему смиряются ушиную футу, а сильные бузы его злива. Стаялі ў цені, нібы ў змроку хляба. Шапталіся, ледзь падбіраючы словы. Раптам хтосьці ў потемках трохі налева, ад ясляў рукой адсунуў вешчуна, і той азірнуўся з парога на дзеву, як гостя глядзела. Зорка раства! Няхай в новым годзе усё спраўдзіцца мары, трывогі пакінуць, развеюцца хмары. Няхай толькі добрае ўсім нам спрыяе, зямля знов адзячыць спаўна ўражаем. Калядная зорка, шлях указвае шчыра.
Солнце счастья, здоровья и мира.